До старта других европейских гульняў засталося 11 дзён. Эстафета полымя міру імкліва набліжаецца да сталіцы. Сёння агонь сустракаюць у Мазыры. Там яго пранясуць па знакавых прадпрыемствах, пасля чаго ўзнімуць на замкавую гару. Завершыцца марафон урачыстай цырымоніяй перадачы агню Мінскай вобласці. А нашы карэспандэнты ні на хвіліну не выпускалі з-пад увагі эстафету. Аб тым, як віталі факеланосцаў у Ляскавічах і Турове, наш наступны сюжэт. У аграгарадок Ляскавічы эстафета полымя міру прыбыла ў суботу. Яе сустракалі на плошчы музея прыроды. Ганаровае права пранесці агонь другіх еўрапейскіх гульняў прадаставілі старшыні Беларускай федэрацыі бадмінтона Аляксандру Петрашу і валанцёру мультыспартыўнага форуму Уладзіміру Палішчуку. У дуэце факеланосцы правезлі полымя міру па Прыпяці. Госці, удзельнікі і гледачы шэсця змаглі насалодзіцца прыгажосцю прыроды нацыянальнага парка. Мы надеемся, что вот эта вот эстафета «Пламя мира», она зарядит наших спортсменов, даст им настрой к великим ярким победам. Хорошего вам настроения, мы очень рады сегодня быть у вас. Наступнай кропкай эстафеты стаў Тураў. На жыткавіцкай зямлі агонь прымалі па-сапраўдным горача. Жыхары і госці свята арганізавалі жывы калідор, у якім віталі факеланосцаў, віншавалі і дзякавалі за ўрачыстасць. Агонь другіх еўрапейскіх гульняў узнялі на замкавую гару, пранеслі праз крыпту старажытны Тураў да помніка Кірылі Тураўскаму. Маршрут стаў сімвалічнай данінай павагі гістарычнаму мінуламу беларускай зямлі. Мне очень радостно прикоснуться к этому прекрасному мероприятию, этому знаковому событию для Республики Беларусь. Бежала по родным улицам, по родному городу, выпала такая честь, эмоции переполняли, к сожалению, путь оказался очень маленький. Он так быстро прошел, хочется еще, еще, еще. Такие же яскравые уражения засталися и у жыхароў Турава. Очень-очень впечатление. Даже аж мороз по телу идет. Такое у нас у Турове мероприятие. Первый раз за мою жизнь. Так всем понравилось. Вообще так красиво понравилось до глубины души. Почаще бы такие праздники проводились, очень хорошо. Хай Господь даст здоровье этим альпинцам, чтобы они всегда первое место занимали везде. Свято протягнулося концертной программой. Огонь других европейских гульняў протягнул свое шествие по Гомельской области. Евгения Кухаронок, Евген Макеенко, телерадио компания «Гомель».